Пасля Людмила Карпенко дашле Лукашэнку белыя тапкі на дзень народзінаў. Той, мяркую, не ўзрадуецца. Ведаеце, у гісторыі Беларусі хапае таямнічых смерцяў, на жаль, але гэтая бадай адна з самых загадкавых. 6 красавіка 1999 года у 9-м мінскім клінічным шпіталі памёр Геннадзь Карпенка. Памёр з дыягназам крывацёк у мозг. Памёр менш за паўгода да свайго 50-годдзя, то бок малады яшчэ мужык. Больш за тое, мужык актыўны, фізічна моцны, на спорцікі, так бы мовіць. Але вядома, што паслядоўны крытык Лукашэнкі збіраўся прымаць удзел у выбарах 2001 году. Плюс усё гэта прыпала на вельмі чорны слот беларускай гісторыі. Менавіта ў 1999 годзе паслядоўна зніклі Віктар Ганчар і Анатоль Красоўскі, крыху пазней Юрый Захаренко, а ў 2000-м Зміцер Завадскі. Думаю, вы ўжо зразумелі, што гэта канал «Загляне сонца». Нармалёвага вядоўцу мы пакуль, на жаль, не знайшлі. Таму сёння менавіта я распавяду вам пра смерць, а галоўнае жыццё Геннадзя Карпенкі, які сапраўды яго святкаваў. Пагналі! Кожны беларус прыблізна майго ўзроста мае ў сваёй галаве нейкі там джынглы, якія ўжо нікуды адтуль не знікнуць. Ну там з Рождеством і Новым годам паздравляет фірма Модум. Але гэта бадай самы папулярны прыклад. У маёй галаве ён чамусьці ідзе ў счэпцы з «маладзечна», «будзе вечна». І тут я мушу папрасіць у вас прабачэння, таму што ролік толькі-толькі распачаўся, а я ўжо двойчы спрабаваў спяваць. Прашу прабачэння. У дзяцінстве мы часцяком ганялі ў «маладзечна» на электрычцы, і я ніколі не мог зразумець, чаму гэта так сталася, што першая станцыя ў горадзе не які-небудзь там «маладзечна» паўднёвы, а фестывальны. Ужо пазней высветлілася, што і «маладзечна» будзе вечна, і фестывальны звязаны з нашым сённяшнім героем. Геннадзь Карпенка займаўся не толькі эканамічным, але і культурным развіццём горада. Менавіта пры ім з'явіўся музычны фестываль, які адбіўся дзіўнымі файламі ў маёй галаве. Карпенка, што важна, не з «маладзечна», Мінчук. У 1983 годзе малады навуковец перайшоў працаваць у НДІ парашковай металургіі. І ў яго аддзеле ўвесь час размаўлялі пра праблемны завод з таго самага «маладзечна». Атрымалася так, што завод не выконваў плана. Дырэктарская ратацыя была жахлівай. Але Карпенка сам выказаў жаданне кіраваць прадпрыемствам. Супраць чужынца выступалі ў маладзечанскім гаркамі партыі і абкамі, але шла перабудова. Плюс, наколькі я зразумеў, пакуль мы рыхтаваліся да гэтых вось здымак, спадар Геннадзь быў імператарам софт-скілоў і мог дамовіцца натуральна, прыблізна з кім заўгодна. То бок, атрымалася так, што Карпенку прадставілі працоўным завода і прапанавалі ім самім вырашаць, ці патрэбны такі кіраўнік, ці не. Тыя доўга і вельмі уважліва слухалі. Пасля задавалі шмат пытанняў рознай складанасці. І ўрэшце рэшт паверылі гэтаму чалавеку. Новы дырэктар узяўся за завод, які меў велічэзныя запазычанасці і ў хуткім часе зрабіў прадпрыемства прыбытковым. Я не хачу нікога пакрыўдзіць ці закрануць чыйсьці пачуцці, але ёсць адчуванне, што калі скончыўся савок, той «маладзечна» быў шэрай перыферыі. У горадзе акурат закрылі ажно 5 прадпрыемстваў саюзнага значэння. І атрымалася, што каля 10 тысячаў чалавек засталіся без працы. Лепшая ілюстрацыя для сакавітага беларускага слова «срака». Добра адчуваў сабе толькі карпенкаўскі завод парашковай металургіі. Таму нічога дзіўнага, што калі спадар Геннадзь пайшоў такі ў мэры, выбары ён выйграў, заняўшы ў выніку сваю пасаду ў 1991 годзе. Рэдкі выпадак, калі мясцовыя дэпутаты аддалі перавагу несавецкаму партыйнаму бюракрату. Карпенка падпісаў у сваю каманду маладога і энергічнага юрыста Віктара Ганчара. Так, таго самага, якога выкрадуць у 1999 годзе. І прызначыў яго сваім намеснікам. Былога супрацоўніка КДБ Валера Костку зрабіў кіраўнікоў справ маладзечанскага гарвыканкама. То бок, самі разумееце, людзі вельмі розныя, але калектыўна яны працавалі вельмі паспяхова. Новыя кіраўнікі вырашылі праводзіць хуткае афармленне рэгістрацыі малых і сярэдніх прадпрыемстваў, плюс ствараць новыя працоўныя месцы за кошт тых самых бізнэсоўцаў. Фактычна, усё вырашалася цягам аднаго тыдня, так бы мовіць, фаст-трэк бюракратыі. На год усіх, хто пайшоў у малы і сярэдні бізнес, вызвалялі ад мясцовых падаткаў, плюс давалі іншыя палёгкі. У «маладзечна» нават пацягнуліся сталічныя прадпрымальнікі. У горадзе стварылі 1000 малых прадпрыемстваў і 10 000 працоўных новых месцаў.
Мясцовы бізнес утрая перакрыў прыбытковую частку бюджэта маладзечна, а законы ў той час пры перавыкананні бюджэту дазвалялі захоўваць сродкі, каб яны заставаліся гэтыя сродкі пад кіраваннем гарадскіх улад. Карпенка пусціў гэтыя бабкі на будаўніцтва, прычым такое вялікае: дамы для лекараў, дамы для ветэранаў, асфальтаванне дарогаў, новы стадыён і гэтак далей. Дарэчы, вельмі цікавая дробязь: у доме для ветэранаў прыдумалі пасадзіць на першым паверсе дзяжурнага лекара, каб у кожную хвіліну можна было звярнуцца да яго старым людзям. Дарэчы, і гэта вельмі цікавая асаблівасць, усе паседжанні і пратаколы ў гарвыканкаме вяліся па-беларуску, што прыводзіла ў захапленне мясцовую інтэлігенцыю. Кажуць, што справаводства на заводзе таксама было на матчнай мове, чаго да Карпенкі і пасля Карпенкі не рабіў бадай ніхто ў нашай краіне. На жаль. Гэты чалавек надзяляў увагу і матэрыяльнаму, і духоўнаму жыццю горада. Казаў пра яго мясцовы дэпутат Лявон Цімохін. Менавіта ў той час адбыліся агромныя перамены ў маладзечанскай тапаніміцы. Глядзіце, праспект Леніна вярнуў сабе гістарычны назоў — Вялікі гасцінец. Савецкая стала Віленскай. Вуліцы Якуба Ясінскага, Язэпа Драздовіча, Францыска Скарыны, Замкавая, Гарадоцкая і іншае. Усё гэта плён працы Карпенкі. Нідзе такога не было, а ў Маладзечна стала магчымым. З той пары за Маладзечна замацавалася нефармальная назва «Горад Сонца». Менск забярэ гэты неймінг крыху пазней. Важны момант, які разумеў Карпенка, гэта час. Усё трэба было вырашаць хутка, не марудзіцца і не марозіцца. Бо ў іншых гарадах падобныя ініцыятывы на пачатку 90-х, як правіла, танулі ў валакіце і адкладаліся на вечнае паслязаўтра. Так, напрыклад, адбылося з Мінскам, якому так і не вярнулі гістарычную назву. Мы, дарэчы, распавядалі пра гэта ў адмысловым выпуску, таму, калі ласачка, калі у вас ёсць магчымасць і вам бяспечна, паглядзіце яго, упадабайце, пракаментуйце, ну і падпішыцеся на канал. Праз тое, што я 9 гадоў пісаў пра футбол, хочацца ўзгадаць, што Карпенка быў капітанам зборнай Верхоўнага Савета 12 і 13 склікання. У 95-м ці 96-м годзе ў Кіеве праходзіў турнір сярод парламентарыяў Малдовы, Украіны, Расіі і Беларусі. Паўфінал з украінцамі дайшоў да серыі пенальці. Карпенка стаў на браму, вялікі такі чалавек, амаль 2 метры, і проста перад тым, як выконваліся ўдары, паклаў рукі на папярэчную і некалькі разоў на яе націснуў. Тая, праўда, аж прагнулася. У выніку так запалохаў супернікаў, што 2 украінцы проста не трапілі ў браму, і нашы прайшлі ў фінал. У тым фінале беларусы сустракаліся з расейцамі. Перад гульной у капітанаў бралі міні-інтэрв'ю, якія трансляваліся па ўсім вялікім стадыёне. Кажуць, што людзей прыйшло сапраўды шмат. Калі ў Карпенкі пацікавілі з чаканнямі ад матча, ён бадзёра выдаў у мікрафон: «Калі адказаць адным сказам, дык парвём маскалёў». Ну, стадыён проста выбухнуў. Трэба зразумець, што Геннадзь, напэўна, нешта ўжо разумеў пра Расію і тады. Дарэчы, Карпенка не проста крута гуляў у футбол, а ў сваім дзяцінстве і маладосці, але свядома адмовіўся ад прафесійнай кар'еры, бо тупа не хапала грошаў. Таму ён пашоў у арбітры. Эканоміка тагачасная атрымлівалася наступнай: 5 матчаў адсудзіў, і можна набыць сабе абутак, напрыклад. Можна зрабіць выснову, што спадар Геннадзь з дзяцінства прызвычаюся сам сабе зарабляць і разлічваць толькі на сябе. Але трэба зазначыць, гэта уласціва шмат каму, што мара пра футбол засталася на ўсё жыццё і ў далейшыя гады проста эвалюцыянавала. Будучы мэрам Маладзечна, Карпенка стварыў каманду «Металург». Яе трэніраваў Сергей Бароўскі. І вельмі цікава, што гэта чалавек, з якім Карпенка рос у адным двары. Але ж прафесійнае прымяненне Карпенка знайшоў не ў спорце, а ў навуцы. Ён даследаваў каразійную трываласць пакрыццяў. Пасля заняўся ядзернай энергетыкай, то бок гэта было вельмі крута і вельмі статусна ў той момант. Ужо ў 26гадовым узросце Геннадзь пачаў ганяць у Польшчу для правядзення выпрабаванняў ядзернага паліва на рэактары з вельмі рамантычнай назвай «Марыя». Пасля ў навукова-даследчым інстытуце займаўся парашковай металургіяй, якая і звязала яго з Маладзечна. Ну, тое Маладзечна, якое будзе вечна. Проста каб было зразумела, як развівалася навуковая кар'ера Карпенкі. 32 гады кандыдат навук, у 40 доктар, у 44 лаўрэат дзяржпрэміі. Спадар Геннадзь з'яўляецца аўтарам каля 50 распрацовак, а ў 1994 быў абраны членам-карэспандэнтам Акадэміі навук Беларусі. І
гэта вялікі вельмі аб'ём працы, і ўсё гэта паралельна з палітычнай і грамадскай дзейнасцю. Так адбылося, што ў 1994 годзе ў Беларусі выбралі першага і пакуль што адзінага прэзідэнта. А пачаліся антыдэмакратычныя перамены. Пасля таго, як структура гарвыканкамаў перайшла ў падпарадкаванне прэзідэнту, Карпенка выключна з-за палітычных поглядаў пакінуў пасаду мэра Маладзечна, але працягнуў працу ў Вярхоўным Савеце. Трэба зазначыць, што яго членаў у той момант яшчэ выбіраў народ. Калі Карпенка стаў намеснікам старшыні Верхоўнага Савета 13-го склікання, Валерый Костка стаў яго памочнікам. Гэта той Валерый, які колішні КДБшнік і працаваў з Ганчаром у Маладзечна. Гаспадар Валер пасля ўзгадываў, што Карпенка ўражваў сваёй аскетычнасцю. У невялікіх перапынках паміж працай ён запрашаў свайго таварыша на перакус. У пакоі адпачынку у яго заўсёды ляжаў шматок сала, чорны хлеб і гарбата з цукрам. Вось такі вось дэпутацкі абед. Таксама Костка зазначаў, што Геннадзь усур'ёз рыхтаваўся да прэзідэнцкіх выбараў 2001 года. І тут трэба зазначыць, што Карпенка мог прыняць удзел і ў кампаніі 94 года. Лагічна зрабіць выснову, што народ мог бы прагаласаваць не за Лукашэнку, бо галасавалі ж не за яго персанальна, а менавіта супраць Кебіча. Плюс у Карпенкі мелася перавага над іншымі кандыдатамі. Ён зрабіў канкрэтны рэзультат у канкрэтным горадзе. Канкрэтныя вынікі, а не эфемерныя там размовы пра светлую будучыню. Адзін з журналістаў неяк звярнуў увагу, маўляў, Лукашенко ніколі не запрашаў яго калегаў, журналістаў, ані ў свой родны горад, ані ў свой саўхаз. Напэўна, там не было б чаго паказваць. А ў тое Маладзечна журналісты ездзілі як на паломніцтва. Маўляў, ну нічога сабе, а можна так па ўсёй краіне зрабіць. Дык чаму ж Карпенка не пайшоў на тыя першыя выбары ў гісторыі нашай краіне? Тагачасныя апазіцыйныя дэпутаты быццам бы і неблагія людзі, але натуральна кінулі Карпенку. Яму не хапіла толькі некалькі подпісаў, каб вылучыцца. Тады іх патрабавалася 70 штук. І перад рэгістрацыяй 14 дэпутатаў адазвалі свае галасы. То бок было 78, стало 64. Ну, недостаткова. Забивать будем 8 голов. Ровно столько, сколько социал-демократы отбирали подписи в 1994 году. 1994 запомніўся і трыпам у Венгрыю. У снежні таго году група беларускіх палітыкаў і журналістаў паехала назіральнікамі на муніцыпальныя выбары ў Будапешт. Перасадка адбывалася ў Варшаве. Мелася некалькі вольных гадзінаў. Ну, зайшлі ў краму. У той час купіць адзенне на Карпенку ў Беларусі было немагчыма. Рост 198 сантыметраў. 66-68 памер адзення. Постсавецкі ГОСТ не пасаваў, а раздзяляць розныя камплекты, ну там штаны з аднаго, а пінжак з іншага чамусьці забаранялася. У Варшаве парадкі на той момант ужо былі больш чалавечнымі. Мясцовыя прадавачкі ідэальна ўсё падабралі. Беларусы звярталіся да іх і жартавалі, маўляў, гэта будучы прэзідэнт нашай краіны. Трэба апрануць яго вельмі-вельмі элегантска. Усе былі шчаслівыя. У Будапешце, трэба зазначыць, ужо тады выкарыстоўвалі празрыстыя урны. Пасля выбараў беларусы пашлі адпачыць у бар. Карпенку прынеслі 40 мл віскі на дне шклянкі і гару лёду наверсе. Ён зрабіў здзіўлены твар, падняўся і прадэманстраваў сваю 2-метровую фігуру афіцыанту, папрасіўшы наліць у выніку 5 порцый у адну ёмістасць, без аніякага дадатку лёду. Кажа, што рагатаў весь бар. Кажуць, што ў дзень сваёй смерці, некаторыя кажуць, Карпенка быў ушчэнт п'яны. Але ёсць пытанне, як так моцна напаіць чалавека багатырскіх памераў. 31 сакавіка 1999 году з самай раніцы Карпенка рыхтаваў артыкул пра эканамічнае становішча ў Беларусі. У 11 гадзінаў да яго прыехаў Костка. Амаль 2 гадзіны яны размаўлялі пра перспектывы развіцця палітычных падзеяў у нашай краіне. Абмяркоўвалі канкрэтныя дзеянні каманды палітычнай, той, якая збіралася на выбары 2001 году. Каля 13 гадзіны развіталіся. Вядома, што праз паўгадзіны Карпенка сустрэўся з былым рэдактарам «Знамя юнасці» Міхасём Кацюшэнкам. За абедам мужчыны адкрыкавалі бутэльку шампанскага. Прычым, як сведчыць журналіст, нават не дапілі яе да дна. А 15 па Карпенку заехаў ягоны сябра. Той забраў Геннадзя, і па дарозе яны захапілі журналістку Людмілу Бялкоўскую. І ўжо ўтраёх паехалі на вуліцу Беларускую.
Там все і адбывалася, менавіта інтэрв'ю. На стале, кажуць, былі толькі кава і канапкі. Інтэрв'ю, пра якое дамовіліся за 2 дні да 31 сакавіка, цягнулася прыблізна гадзіну. Але раптам Карпенка са словамі «прабачце, я зараз вернуся» устаў і накіраваўся ў бок прыбіральні. Яго не было 5 хвілінаў, 10 хвілінаў, 15 хвілінаў. У выніку яго знайшлі ў той прыбіральні, і Карпенка стаяў на левай назе, абапёршыся правым плячом на сцяну. Сказаць хоць бы адно слова ён ужо не мог. Выклікалі хуткую дапамогу. На памінках па Геннадзію Карпенку ягоны сябр, былы міністр унутраных спраў, генерал міліцыі Юрый Захаренко, публічна прамовіў: «Гэта забойства, і хай ведаюць тыя, хто гэта зрабіў, што мы не даруем». Той самы былы кадыбіст Валер Костка лічыць, што Карпенку не адразу пачалі аказваць дапамогу ў 9-м шпіталі, а суткі пратрымалі без увагі. Гэта насцярожвала, бо існуюць рэчывы, якім патрэбна менавіта 24 гадзіны, каб яны расклаліся ды зніклі з арганізма, і потым іх немагчыма выявіць ніякім аналізам. Ну і цікава атрымалася з журналісткай, з якой бачыўся Карпенка, бо яна проста знікла. Не было ніякіх да гэтага публікацыяў, ані пасля. То бок, з вялікай верагоднасцю Геннадзя Карпенка нечым атруцілі ці нешта яму укалолі. Пра гэта жонцы Карпенка пасля казалі розныя людзі, якія пажадалі застацца невядомымі. Кажуць, што развітацца з мэрам Маладзечна прыйшлі тысячы беларусаў. Пісалі, што сабралася мега-працэсія, якой не бачылі са смерці Машэрава. Лукашенко пасля здзекліваў у сваёй гэтай мерзотнай манеры, падкрэсліваў, што дапамагаў у арганізацыі пахавання. Маўляў, насіліся з гэтым Карпенка, а мы все уладкавалі. Але жонка Людміла гэтаму запярэчвала. Маўляў, так падыходзілі нейкія чэлы з лукоўскай адміністрацыі, але яна адмовілася ад такой дапамогі. Праз пагрозы і пераслед сям'я Карпенкі была вымушана з'ехаць у Нямецчыну на пачатку нулявых гадоў. То бок, што маем? Чарговая смутная гісторыя, з якіх, на жаль, збіраецца гісторыя нашай краіны. Чарговы невыкарыстаны шанец, чарговы лідар, які б мог павярнуць гісторыю, якога гвалтоўна прыбралі з поля, як небяспечную фігуру. Што нам з гэтай гісторыі, акрамя суму і чарговай дэпрэсіі? Мяркую, што прага да свабоды і неабмежаванай творчасці. Менавіта гэтую ідэю Карпенка рэалізаваў на прыкладзе Маладзечна. Дайце людзям свабодна працаваць, зарабляць і багацець, і яны самі збудуюць сабе свой горад сонца. А можа і краіну сонцам, якую будзе проста любіць без усялякіх але. Вось такая вось гісторыя пра вялікага ва ўсіх сэнсах чалавека, які вельмі проста і сардэчна ўспрымаў жыццё. Я вельмі захапіўся і, магчыма, занадта пазітыўна, аптымістычна пра ўсё расказаў. Калі у вас ёсць нейкія падрабязнасці, калі ласка, пішыце ў каментарах, будзем гэта ўсё абмяркоўваць. Ну і нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Не забудьце, калі ласка, зрабіць рытуальнае кола. Падпіска, лайк, каментар, зразумела, калі гэта для вас бяспечна. Ну і давайце беларусець разам і набліжаць гэтую краіну сонца.